Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з маімі гасцямі. У студыі у нас спікер Координацыйнай рады Артём Брухан. Прывітанне, Артём. Прывітанне. І з намі па зуме на сувязі стваральнік платформы Беларусь ID для галасавання на выбарах у Координацыйную раду, платформы Новая Беларусь, проекта Голас, проекта Будуй сваё, Гронка, гэта таксама ўсё яго, і можна далей пералічваць, а можна сказаць просто IT-прадпрымальнік Павел Лібер. Прывітанне, Павел. Привет всем. Слухайте, ну вот як слушна пажартаваў Павел да пачатку нашага стрыму, што маўляў, там вайна новая пачалася, свет рушыцца, ўсё новыя краіны далучаюцца да аперацыі, якую ладзяць ЗША і Ізраіль. Але самае страшнае, што адбываецца з Дубая, не могуць простыя беларусы, расіяне і украінцы вылецець у больш бяспечнае месцы. А мы тут пра Координацыйную раду, пра Будуй сваё, пра Гронку. Але каб працягнуць ўсё ж таки гэтую тэму, мне будзе да вас, Артём, пытанне. Калі ад Координацыйнай рады чакаць заявы па Іране? Вось я думаю, што калі ў Іране прыйдуць да ўлады дэмакратычныя, пра дэмакратычныя сілы Ірану, то вы з віншаваннем выступіце. Павіншуем. Ну, а заклапочанасць сітуацыі. Але калі без жартаў, глядзіце, вось у гэтай ўсёй сітуацыі, калі свет палыхае, мне вельмі падабаецца думка пра тое, што вось будаваць трэба сваё. Зразумела, што мы не можам паўплываць на тое, што адбываецца ў Іране, мы не можам займацца такімі велічнымі геапалітычнымі праектамі, але умацоўваць сваю суб'ектнасць, умацоўваць давер беларусаў да нашых інстытутаў, каб у будучыні дамагчыся дэмакратычных зменаў у Беларусі, вось гэта вельмі важна рабіць нават у самыя складаныя сітуацыі. Мне падаецца, вось гэтых складаных сітуацыях выбары ў Координацыйную раду, магчымасць самого факту узяць адказнасць беларусу за будучыню таго, што будзе адбывацца ў сваёй краіне, прагаласаваць ці балатавацца ў яе, гэтую магчымасць, якую стварае Координацыйная рада і платформа Беларусь ID, гэта вельмі важна. То бок мы павінны дбаць у першую чаргу пра сябе, глядзець на тое, што палыхае навокал, але рабіць сваё, бо мы беларусы ж у першую чаргу. Добра так як сапраўдны палітык перакруціў што можна падыход мяняць. Павел, але я таксама для вас такі пераходнае пытанне, мне цікава да вас як да айцішніка. Я паглядзеў інфармацыю, што нібыта для этих сваіх першых удараў па Ірану ЗША выкарыстоўвала штучны інтэлект. То бок можна сказаць, што ўсё новая нейкая там сторонка ў развіцці перагорнутая, штучны інтэлект ужо займаецца і саўдзелам у вайне ці дапамогай у вайне, і што мы набліжаемся да тэрмінатара першай серыі як мінімум. Слушайте, я думаю, что да, тем более, что это уже не первое применение. Например, в войне между Россией и Украиной искусственный интеллект активно применяется и для отслеживания, собственно, шахедов, которые летят, и для планирования операций. То есть это уже часть повседневной жизни. И на самом деле шутка про терминатора, она вообще не шутка, потому что, например, все эти человекоподобные роботы, которые сегодня эволюционируют очень быстро, они уже достаточно устойчивы, они могут выполнять достаточно сложные задачи. Точно так же в ближайшее время мы увидим этих роботов, несущих оружие, поэтому это в России на полном серьезе абсолютно обсуждают, что в ближайшее время все эти роботы Илона Маска, они вооруженные, будут на стороне Украины сражаться с простыми несчастными россиянами. Это прям сразу несколько военкоров недавно это обсуждал. И не так, чтобы это фантазия. Я думаю, в ближайшие несколько лет эта фантазия станет полностью реальной. Добра, давайте да больш, так сказать, наших тое, што мы спрабуем будаваць сваё. Давай, можа быть, Артём, пачнем з агульнага. Калі мы кажам пра выбары ў Координацыйную раду, то бок пачаўся ўжо працэс перадвыбарчы фактычна. Камісія створаная, цэнтральная выбарчая камісія, кіраўніца гэтай камісіі таксама абраная. Як далей ідуць працэсы? Дакладней, якія працэсы зараз адбываюцца? Таму што калі знешне,
то здаецца, ну і все, больше ніякай інфармацыі не даходзіць, типа там на самацёк усё пушчана, ці ўсё ці не так. Ні ў якім разе сёння адбудзецца пасяджэнне выбарчай камісіі. Я думаю, у каналах Координацыйнай рады гэта будзе анансавана. Усе паседжанні камісіі адбываюцца онлайн, таму можна глядзець, і па выніках кожнага паседжання прымаюцца нейкія дакументы, размяшаецца нейкая інфармацыя. Я думаю, па выніках сённяшняга паседжання, бо не хачу браць на сябе как бы адказнасці, браць на сябе функцыю, бо як спікер наадварот я павінен увогуле трымацца далей ад гэтых рэчаў, але сутнасць у тым, што выбарчая камісія працуе. Я спадзяюся, што вось сённяшняе паседжанне яно дасць нам больш інфармацыі пра такі таймінг выбараў, калі можна будзе падаваць на рэгістрацыю, як там фармаваць спіскі, на якія адрасы дасылаць і гэтак далей. Бо таму чакаем, але паўтаруся, фармаванне спісу ўжо ідзе, ўжо вось наступ, да, аб'явіў пра тое, што ідзе. Я думаю, што бліжэйшым часам і іншыя спісы, спадзяюся, аб'явяць. Таму гэты працэс ідзе. Я думаю, што такая актыўная фаза выбарчай кампаніі, яна менавіта пачнецца дзесьці з сярэдзіны сакавіка. То бок, калі ўжо будуць сфармаваны спісы, будуць падавацца на рэгістрацыю, і тады, зразумела, можна будзе ўжо такі палітычны працэс. Зараз ідзе падрыхтоўка. З нашага боку Координацыйная рада, яна адказна больш за інфармаванне на сайце пра тое, што адбываецца падчас працы выбарчай камісіі, і, адпаведна, тэхнічная, арганізацыйная, рэсурсная падтрымка платформы. Ну вось і да Паўла пытанне, наколькі я ведаю, вы, ваша каманда атрымалі, ну умоўна кажучы так, заказ ці там тэхнічнае заданне, ці як там у вас это гаворыцца, на тое, каб і ў сёлета падчас гэтай выбарчай кампаніі галасаванне, платформай для галасавання вы заняліся. Што это будзе, як это будзе выглядаць, ну карацей кажучы, што робіце, ці мяняеце, ці распрацоўваеце новае, ці добра забытае или не забытае старое выкарыстоўваеце? Да, по сути, у нас такой же процесс, как и в прошлый раз. То есть, по сути, избирательная комиссия формирует техническое задание, чтобы они хотели бы видеть в плане платформы, какие возможности эта платформа должна обеспечивать. И также там достаточно много серьезных вопросов, как бы это вот уровень видимости для персональных данных, имеет доступ комиссия к ним или нет, и прочее, прочее. Соответственно, пока что рабочий вариант, потому что мы уже получили первую версию технического задания, мы сейчас как раз обсуждаем с комиссией нюансы, потому что не все те вещи, которые они хотят сделать, можно сделать или можно сделать в срок, да. То есть поэтому сейчас мы пытаемся прийти к какому-то компромиссу. Как базис будет использован опыт прошлых выборов, потому что был достаточно хороший позитивный опыт, не было никаких утечек, была достаточно надежная, хорошая система. Система прошла аудит, система была выложена в виде открытого кода. В этом году мы будем делать практически все то же самое. Единственное, что вот мы сейчас ищем компромисс по дополнительным способам верификации. Уже из подтвержденных способов верификации будет возможность работать через вот этот национальный паспорт Беларуси, то есть там новый паспорт, который выдает офис. Будет возможность принимать обычный паспорт и просроченный белорусский паспорт. Скорее всего, мы не сможем сделать дополнительные документы в виде ВНЖ или travel документов, просто потому что там не используются вот те самые идентификаторы, которые есть в паспорте. То есть это усложняет дедупликацию человека и всю архитектуру системы. И это будет онлайн-решение, не будет физических точек, будет снова онлайн-решение в виде мобильного приложения и веб-сайтов, через которые человек сможет, опять же, подтвердить свою личность и после этого, соответственно, полноценно проголосовать. И почему как бы достаточно много обсуждений вокруг этого? Потому что, опять же, наша большая сложная задача – это сделать это безопасным, сделать это с минимальным доступом к персональным данным. То есть комиссия должна быть уверена, что команда разработки не имеет доступ. Соответственно, сама комиссия тоже не хочет иметь доступ. То есть команда разработки должна быть уверена, что комиссия не имеет доступ. Соответственно, все должно обеспечиваться технологией, той самой, которая была достаточно хорошо создана еще в прошлый раз. И опять же, как бы
тут стоит другой логичный вопрос, а кто уверен, что технология работает правильно, не накручивает ли она что-то, да, и, соответственно, поэтому это решение будет выложено, как и в прошлый раз, там, с открытым кодом. Соответственно, комиссия будет обеспечивать уверенность, что именно это решение и работает во время выборов. Ну и, как я уже сказал, в прошлый раз там повезло, и в прошлый раз был донор, который оплатил достаточно серьезный cyber security и informational security аудит этого решения. И хотя у нас был NDA на неупоминание этого донора, но французские независимые наблюдатели не знали о существовании этого NDA в своем отчете, и эту компанию назвали. Поэтому все, кому любопытно, найдите отчет с прошлых выборов, и вы узнаете, собственно, как бы, кто делал аудит этого решения. Вот. Гэта тым, хто любіць расказваць про тое, что вот это вот грантасосы, а хто грант дае невядома, хто заказвае музыку і хто танцуе во гэтых вот усіх, хто гранты спажывае, невядома. То есть атрымліваецца, что ўсё вядома. Але Павел, вот ўсё ж таки адказ вот гэтым любителям папрыкнуць, что гранты гэта дрэнна у дадзеным выпадку. Что вы, якія у вас абавязки перад донарам? Вот ён заплаціў грошы, что ён запатрабаваў ад вас, каб что вы ему станчылі? Смотрите, в случае вот этого аудита это вообще была отдельная инициатива донора, которую они предложили. Они сказали, мы можем оплатить Cyber Security Informational Audit. Они платили напрямую аудиторам, никакие деньги через нас вообще не проходили. Мы просто согласились на это. Это было предложение. Соответственно, было глупо от него отказываться, потому что у нас бы никогда не нашлось денег на аудит серьезной американской компании. То есть, поэтому как бы это была абсолютно такая выгодная схема для всех, потому что мы получили очень хороший ценный опыт работы с такими компаниями. Как бы, опять же, мы сами для себя были уверены, что нас достаточно серьезно проверили. Донор как бы убедился, что решение хорошее, и, соответственно, опять же, все эти репорты, аудиты, они предоставлялись в прошлый раз комиссии, как бы комиссия тоже была уверена, что решение хорошее. То есть, таким образом, был абсолютно вин-вин, но в котором никто как бы этих денег на руки из белорусских инициатив не получал за аудит. Это была абсолютно параллельная история, за которую я, кстати, очень благодарен до сих пор, потому что мы сейчас можем быть гораздо более уверены в безопасности своего решения. Но оно было абсолютно независимо. Вот, дарэчы, Артём, з гэтай, можа быть, з гэтай маецца на ўвазе і распрацовак, і грантаў, і донараў, усяго астатняе. Пытанне да Артёма Брухана. Чаму не разглядаліся іныя альтэрнатывы платформы для галасавання? Альбо ліберманапалісты ў гэтай сферы? Глядзіце, па-першае, прымае рашэнне аб платформе выбарчая камісія. Я тут не магу казаць на 100%, але калі мы разглядалі ввогуле прыняццё рашэння о правядзенні выбараў, шукалі іншыя варыянты, але узровень падрыхтоўкі, узровень эфектыўнасці мінулых выбараў дэманструе, што навошта нам вынаходзіць, як кажуць, веласіпед, шукаць іншыя, траціць нашмат больш грошай на новы аўдыт, на новыя рашэнні, да, чым можна звярнуцца ўжо да існуючай сістэмы, якая менавіта пад выбары была падрыхтавана, просто яе апдэйціць, да, каб зноў запусціць гэты працэс. Таму гэта хутчэй пра выніковасць гэтых дзеянняў. Можна было пайсці зноў пашукаць новую нейкую арганізацыю, пайсці з нуля, патраціць шмат, як кажуць, гэтых бюджэтных, да, грошаў, не ведаючы выніку. Бо тут мы бачылі вынік з мінулых выбараў, бяспека, все добра, ніякіх зліваў, ніякай уцечкі інфармацыі, все вельмі добра. Гэта бяспечна і гэта спрацавала. Калі гэта працуе, давайте просто дапрацуем і зноў выкарыстоўваць. І гэта нармальнае лагічнае рашэнне. Я памятаю, калі альбо на папярэдніх, альбо на пазамінулых выбарах, ці ввогуле там падчас абмеркавання былі там розныя прапановы, ці то там сам Цапкала казаў, ці то балкунец ад Цапкалы пра тое, што а вот ёсць жа там нейкія там іншыя платформы, там і як у Еўропе праводзяцца такія галасаванні і гэтак далей, і гэтак далей. Павел, вот вы ж ужо ўсё адно атрымалі заказ, то есть што вам ужо хвалявацца-то? Скажыце ўсё ж таки сумленна,
вось зараз узяці якую-нибудь там еўрапейскую там ці яшчэ якую распрацоўку галасавалку умоўна кажучы коорднацыйная рада могла б узять вот альтэрнатыва ёсць і як это казаў Іван Шыла плюсы-мінусы подводныя камяні альтэрнатывам вот вашей платформе. Слушайте, на самом деле решений разных очень много. Проблема большинства этих решений в том, что они не заточены под, условно говоря, людоедские страны. Да? То есть они все-таки заточены под более нормальные ситуации, когда людей за участие в выборах не начинают сажать. И это большая проблема большинства систем. Например, они там, даже начиная с самого простого. Вот у вас есть система, у нее обычно есть обычный веб-сайт с обычным доменным именем, куда человек заходит проголосовать. И когда люди создают такие системы, они не планируют, что просто за сам факт захода на этот веб-сайт, который отразится в логах интернет-провайдеров в Беларуси, человека могут наказать. Да? И вот поэтому многие готовые системы, они, как я уже сказал, не заточены под последствия, которые могут к людям прилететь в ответ. И тут еще очень важный момент, на самом деле нет никакой монополии на систему голосования. Как я уже сказал, система голосования выложена в виде открытых кодов. И, кстати, что мне очень понравилось, у нас в этот раз в комиссии достаточно продвинутые айтишники есть, они там взяли эти исходные коды, прогнали их через AI, через Cloud-код, позадавали вопросы на основе этого. То есть у нас прям очень конструктивный технический диалог с комиссией. В прошлый раз он был менее технический, в этот раз он очень технический. Нам это очень нравится, потому что мы всегда за такую коллаборацию. Но, опять же, комиссия могла даже без нас, в принципе, взять этот исходный код и запустить все это решение в этом году. Поэтому тут нет никакой монополии. Действительно, есть множество разных систем на рынке, но когда мы начинаем собирать вот эту совокупность требований, которая нам нужна, то есть безопасность, неотслеживаемость, отсутствие доступа к персональным данным, а большинство систем, все-таки заточено на то, что есть центральная база данных, и к этой центральной базе данных есть доступ у доверенных людей. А в нашем случае, к сожалению, во всех утечках всегда основополагающим всегда является человеческий фактор, поэтому наша задача человеческий фактор, наоборот, исключать. И вот по сочетанию всех этих вещей получается, что то, что нам пришлось придумать в прошлый раз, оно хорошо, собственно, подходит и в этот раз. Но, опять же, здесь, как я уже сказал, решение не принадлежит нам, оно с открытым кодом и открытым доступом, поэтому тут в данном случае провайдер мог быть любой. То, что комиссия предложила это нам, и мы согласились, нам очень приятно. Мы это делали в прошлый раз, с радостью повторим снова. Максим піша: Божа, храни Паўла Лібера. Можа быць і добрыя словы, але перш чым нам разам с Артёмом таксама іх прамовіць, все ж таки, Павел Лібер, скажите нам, наколькі гарантаваная бяспека удзельнікаў галасавалкі сёлета, бо з мінулага раза мы атрымалі ўсё ж таки досвед таго ж самага гаюна. Здавалася, былі перакананыя, что там усё ў парадку, людзі колькі гадоў дасылалі інфармацыю, ніякіх зліваў, нічога не было, і ўсё адно пракол. Наколькі застрахаваныя ў дадзеным выпадку? Слушайте, в случае Гаюна это тоже был, безусловно, человеческий фактор, мы все это помним, да, поэтому, как я уже сказал, наша главная задача – это сделать так, чтобы никто не имел доступа к персональным данным, и человеческий фактор был исключен. При этом я никогда не могу дать гарантию 100%, да, я тут стараюсь всегда быть максимально честен, то, что для любого человека очень важно соблюдать какие-то гигиенические правила безопасности. То есть пользоваться VPN, пользоваться браузером в режиме инкогнито, удалять какую-то историю. Все это будет в виде инструкции, но этому нужно следовать. То есть это всегда двустороннее соглашение. Если две стороны следуют правилам, которые описаны, тогда это действительно безопасно, и тогда действительно существенно уменьшается любой фактор риска и прочего. При этом мы понимаем, что за 2 года белорусский режим, безусловно, имел возможность и изучить исходный код, и подготовиться. Поэтому мы тоже со своей стороны предпринимаем множество действий, о которых мы не можем говорить вслух, чтобы, опять же, не упрощать белорусскому режиму задачу, но для того, чтобы ввести дополнительные фильтры по сравнению с прошлым разом. Это всегда гонка, и в ней всегда нужно опережать для того, чтобы обезопасить людей. Но, соответственно, я думаю, что
если обе стороны, и тот, кто голосует, и, собственно, тот, кто запускает платформу, следует всем инструкциям, то это будет безопасно. Так, добра, Артём, да вас ёсць некалькі пытанняў. Так, Бронислав Ткаченко піша: там Чудинович создал ЦИК и готов со своими соратниками контролировать выборы в КС. Слышали ли в КС об этом? Я как бы обцяжар, ну, мне тяжко сказать, згадать адразу, хто такі Чудинович, чым ён так страшны, что вот ён зараз як возьмется контролировать выборы, то ніякія машыя махінацыі не прокатять. Але вот як вам такая инициатива, что есть выборы, а есть еще контрольная палата за выборами на чале з Чудиновичем? Я не ведаю гэтага чалавека, я там прочытаў у тэлеграме, что ён там штосьці стварае. Ну, слухайте, ёсць как бы афіцыйныя каналы координацыйнай рады, ёсць афіцыйная как бы выбарчая камісія, зацверджаная рашэннем координацыйнай рады. Ну, калі там людзі штосьці стварылі, ну, могуць і координацыйную раду стварыць, што заўгодна могуць стварыць. Я ввогуле лічу, што вось такія крокі і такое прыцягненне ўвагі да такіх, ну, нейкай ступені, ну, дзіўных рэчаў, нават не тое, каб трэба абмяркоўваць. Я лічу, гэта просто такі вброс, да, каб мы звярталі ўвагу. Народная инициатива, что значится вброс? Слухайте, ну, народная, ну, чалавек захацеў штосьці там зрабіў, хай абмярковы, калі там штосьці, але гэта ніякага ўплыву фактычна на дзейнасць афіцыйнага ЦИКу, да, выбарчай камісіі, афіцыйнай координацыйнай рады не будзе мець, но калі там хочуць назіраць, ну, вось ісходны код, як Павел кажа, адкрыты, хай назіраюць, прымаюць там рашэнні. А мы у сваю чаргу гарантуем, што ніякіх махінацыяў, нічога такога адбывацца не будзе. Ні як удзельнікі выбарчага працэсу, ні, я думаю, і як выбарчая камісія, якая менавіта прызначана дзеля таго, каб не дапусціць такой магчымасці. І вось гэтыя вбросы, што тыпу ёсць нейкія махінацыі, гэта стварэнне адпаведнага фону, а іх няма. У нас сапраўды дэмакратычны працэс, дзе кожны беларус можа прыняць удзел у гэтых выбарах, калі ён, умоўна кажучы, пагаджаецца на тыя правілы, вось пра якія Павел Лібер раней казаў. Вось гэта рэальнасць. А ўсё астатняе гэта ўжо такія спробы стварыць нейкі негатыўны фон да гэтай выбарчай кампаніі. І яшчэ одно пытанне, Артём, менавіта для вас. Вожык Патрыёт пытаецца: гучалі прапановы, што дэлегаты, якія ладзілі дэмаршы, не мусяць мець магчымасці паўторна балатавацца. Ці мае гэтая прапанова падтрымку? Гэта меркаванне было Андрэя Курэйчыка. Я асабіста, я зараз не як нават спікер, да, як просто дэлегат, я лічу, што не трэба зараз гэтага рабіць. Гэтая прапанова, яна как бы мела сэнс, калі б мы прынялі, напрыклад, там год назад, да, у сярэдзіне кадэнцыі координацыйнай рады, за некалькі месяцаў да выбараў гэта можа быць расцэнена як спроба ўплываць на выбарчы працэс, спроба ўплываць, не дапусціць там кагосьці да выбараў. Я да такіх ініцыятыў, как бы, я лічу, што зараз гэта не трэба, гэта не своечасова. Давайте, можа, правядзем выбары, і ўжо наступная координацыйная рада сапраўды можа прыняць такое рашэнне ўжо на пачатку сваёй кадэнцыі. Логіка ў ім ёсць. Я агулам как бы падтрымліваю эту ідэю. Але вось зараз гэта не своечасовая ініцыятыва. Я лічу, зараз гэтага не трэба рабіць, бо мы тады просто як координацыйная рада, да, атрымаем абвінавачанні ў знішэнні дэмакратычнага працэсу. Я б гэтага не хацеў. Пытанне да абодвух. З тэхнічнага пункту гледжання да Паўла, з такого, можа быць, палітычнага, грамадскага будзе да тое ж самае пытанне, але да Артёма. Пачнем з Паўла. Павел, мы ўжо тут не адзін раз у эфіры абмяркоўвалі такую верагоднасць, што, скажем, могуць паспрабаваць узяць пад кантроль координацыйную раду спецслужбы лукашэнкаўскія. Церцель актывуе з аднаго боку тут свае кансервы, якія складуць нейкія спісы там ці войдуць у іншыя спісы, прапануюць сябе. З таго боку яны адправяць якіх пару воінскіх частак прагаласаваць і, ну, маюць же ж права. Люди с пашпартами белорусскими пришли отдать, так сказать, вот свой обовязок, проявить активность и гэтак далей. Але вот у гэтай ситуации, коли мы разумеем, что мы не можем неяк забараніць людям с белорусскими паспортами выявить свою волю, з іншага боку людям, супраць якіх не доказано, что яны агентура, там ці маргінез, браць удзел у гэтых выборах.
вот ці бачыцца вам як тэхнару з аднаго боку, як все ж таки актыўнаму чалавеку з другого боку магчымасць выхада з гэтай сітуацыі? Слушайте, этот вопрос он больше идеологический, чем технический. И когда мы обсуждали с комиссией, то мнение комиссии было справедливым на самом деле, как я считаю, что любой белорус с белорусским паспортом должен иметь возможность проголосовать. Поскольку у нас нет возможности проверить, он голосует по принуждению или он голосует добровольно, то такие голоса мы должны принимать. Безусловно, мы можем вычленить какие-то там голоса из Белоруссии или признаки там скоординированных каких-то активностей по времени голосования и прочее, но решение все равно здесь будет идеологическим, принимать эти голоса или нет. Может ли такое случиться, если остается там текущий консенсус, что любой белорус может проголосовать? Безусловно, может. Плохо ли это? Ну, наверное, плохо, но если понимать, что вероятность этого есть, наверное, диаспора все-таки должна, и не только диаспора, но и люди в стране, они все-таки должны напрячься, чтобы этого не произошло. Потому что если на следующие 2 года Координационный совет возглавит пролукашенковская организация, которая будет формально представлять 2 года белорусов в Евросоюзе, там, где еще Координационный совет легитимно, там, перед Госдепом американским и так далее, это будет там ценный урок для продемократического движения, что им дали, простите, подсрачник на их же территории. Да, поэтому это значит, что через 2 года будет стоять очередь из продемократического движения на то, чтобы выбрать Координационный совет 5 продемократическим. И это будет очень хороший урок. Стоит ли этот урок делать, я не знаю. Это решение будет за комиссией, но при этом такая вероятность, безусловно, может быть. Артём? Я бачу просто адзіны інструмент, як гэтага не дапусціць, гэта сапраўды масавае галасаванне тых, хто зацікаўлены, каб у Коордынацыйнай радзе былі прадэмакратычныя актары, сапраўдныя дэмакратычныя сілы, якія прыводзяць сапраўдную дэмакратычную павестку і на міжнародным узроўні, і ўнутрыпалітычным. Я тут цалкам лічу, што кожны беларус, які у нас, як кажуць, агульнанацыянальныя выбары. Мы не будзем абмяжоўваць права, я спадзяюся, камісія не прыме такога рашэння абмяжоўваць права беларусам, нават якія нам не падабаюцца. Можа, яны думаюць інакш. Прымаць удзел у гэтых выбараў, бо сапраўды дэмакратычныя выбары, яны даюць права голасу усім. І тут, вось, напрыклад, рэжым не хоча лічыць права голасу беларусаў, якія супраць яго, ці не хоча даваць магчымасць удзелу ў выбарах людзям, якім не падабаюцца. Вось мы будзем рабіць інакш. Менавіта таму мы дэмакратычныя сілы. Мы даем магчымасць для ўсіх. Пытанне ў тым, наколькі мы спасобныя мабілізаваць людзей, данесці нашым паплечнікам, людзей, якія хочуць дэмакратычных зменаў у Беларусі, насколькі зараз важна прыняць удзел у выбарах, гэта ўжо для нас выклік, але таксама для тых людзей, якія хочуць змену. Бо калі сапраўды сядзець там дома і казаць, ну, слухайце, ну, не прагаласую я ў гэтую Коордынацыйную раду, навошта мне гэта патрэбна, ну, прыйдзе хтосьці іншы прагаласуе. Гэта ж такая класіка. Вось, напрыклад, у Грузіі, калі прыйшлі прарасійская партыя да ўлады, там былі мясцовыя выбары, якія апазіцыя байкатавала, і проста іх выкінулі адусюль. Вось тут якраз гэты прыклад, што калі ты хочаш удзельнічаць у палітычным працэсе, калі ты хочаш уплываць, калі ты хочаш лепшай будучыні для Беларусі, дэмакратычны, то ты павінен таксама браць на сябе адказнасць вось гэтым шляхам, удзелам у галасаванні на выбарах у Коордынацыйную раду. Гэты вельмі класны інструмент сапраўднай дэмакратыі і вельмі класны інструмент людзей рыхтаваць да таго, што будзе час, калі мы будзем гэта галасаваць не на выбарах у Коордынацыйную раду, а ў сапраўдны парламент. І што трэба ад сябе, менавіта ад сябе залежыць, што будзе рабіць гэты парламент, што будзе рабіць Коордынацыйная рада. Не ад толькі дэлегатаў, да, якія там прыйдуць, а менавіта ад людзей, якія дадуць ім гэты мандат. Это вельмі важна, і мне падаецца, вось гэты урок, які можа адбыцца, я вельмі спадзяюся, што яго не адбудзецца, што людзі не зробяць гэтую памылку, а адразу пайдуць галасаваць, не даючы магчымасці умоўнай там ваеннай часткі 32-14 значна паўплываць на вынік гэтых выбараў.
Як вы лічыце, таксама пытанне да абодвух. Павел, тут пытанне да вас просто як да чалавека ўжо там не да распрацоўчых платформы для галасавання і гэтак далей. Калі то бок мы разглядзелі магчымасць захопу КР там агентурай, але ёсць другі варыянт, калі ўсё ж таки на фоне вось гэтага ўзроўню застрашвання, запалохвання і можа быць на 10 там апатыі, якая ёсць у людзей, нявер'е, якое там апантала і гэтак далей, не пойдуць людзі галасаваць. Як вам бачыцца, ці не дойдзе до таго, што ну как бы не прыйдуць людзі там, ну ці прыйдзе там 2 чалавекі, там вот Артём разам з Павлом Латушкам, да і ўсё, і што, можа быць, да ліквідацыі дойдзе сітуацыя? Вот як вы ставіце да сітуацыі, калі ну как бы амаль нема жадаючых проголосовать? Ну, смотрите, это опять же вопрос комиссии, вводить ли какой-то лимит, когда выборы состоялись или не состоялись, да? То есть я могу высказать свое личное мнение. То есть я считаю, что Координационный совет, он сегодня как организация легитимен в глазах различных европейских и американских структур как представитель мнения белорусов. В какой-то момент это мнение могут слушать, если это им удобно, в какой-то момент это мнение не слушают, если им это неудобно. Да, но при этом другого инструмента как бы у нас сегодня доносить свое мнение нет. Потому что так или иначе именно представители Координационного совета встречаются в разное время с разными там депутатами, парламентариями и всеми остальными. Иногда это эффективно, иногда это неэффективно. То есть, опять же, почему вот я и волнуюсь, что может быть ситуация там захвата, да, потому что очень часто как бы мнение всяких парламентариев, оно все-таки не про Беларусь, а про решение своих собственных проблем. Поэтому если вдруг окажется, что лукашенковская версия КС может разблокировать торговлю калием, то внезапно совпадут мнения и части европейских стран, и якобы репрезентации белорусов. Но другой репрезентации у нас нет. Именно поэтому я считаю важно иметь контроль над этой репрезентацией. Но я считаю, что мы очень недорабатываем другую часть, и вот я в том числе этим грешу. Это мы считаем, что наше взаимодействие с миром через Координационный совет, оно заканчивается в момент выборов. То есть вот мы проголосовали за Координационный совет, и теперь эти люди что-то там сами по себе должны делать 2 года. Вот мне кажется, у нас еще не достроена вторая часть, которую нужно объяснять и достраивать. Это то, что если для нас Координационный совет – это инструмент коммуникации со всем остальным миром, то этим инструментом надо пользоваться, подавать в него какие-то там коллективные заявления, требования, жалобы и так далее и тому подобное, потому что если мы просмотрим, ну, даже посмотрим среднее количество там просмотров заседаний Координационного совета, да, то там ни разу даже не 6 тысяч, которые за этот Координационный совет голосовали. Поэтому мне кажется, что вот эта история про коммуникацию, понимание Координационного совета как инструмент, объяснение его возможностей и объяснение, как этими возможностями пользоваться, это те самые компоненты, которые могут привлечь людей на выборы. Если у нас будет информационный вакуум, который был, мне кажется, в прошлый раз, и при этом еще и в прошлый раз, насколько я помню, офис вообще молчал про выборы в Координационный совет до последнего момента, и люди думали, что, может, они там уже все внутри переругались, и вообще не надо голосовать, да. Если такое будет, то да, безусловно, будет опять низкая явка, и, возможно, комиссии придется думать, стоит ли там эти выборы считать легитимными. Но мое мнение, что если есть инструмент, и других инструментов у нас нет, этим инструментом надо пользоваться. Так же, как там, образом символа Светланы Тихановской и всем остальным, нам надо научиться это делать. Возможно, мы не научимся это делать быстро, возможно, мы научимся это делать там, Координационному совету номер 10 или номер 11, но учиться придется. Поэтому я смотрю философски, я считаю, что как бы важно приходить на выборы и голосовать, потому что, как я уже сказал, никаких других возможностей влиять на мир и доносить свое мнение миру у нас нет. Ну, а дальше уже как бы вопрос коммуникации этого и показа каких-то примеров. Артём? Во мне зараз пачаў казаць чыноўнік. У нас ёсць палажэнне пры выбары ў Координацыйную раду, дзе няма мінімальнага парогу яўкі. Вось, ну вось, таму выбары адбудуцца ў любым выпадку.
колькі бы людзей не прыйшло. Уже пытанне у тым, наколькі гэта будзе ў вачах партнёраў легітымная каардынацыйная рада, у вачах беларусаў легітымная каардынацыйная рада, это уже іншае зусім пытанне. Але з юрыдычнага пункту гледжання, колькі бы людзей не прыняло ўдзел у выбарах, яны адбудуцца. Вось, яўка тут мы ніжэйшага парогу не ставілі. Таму гэта такой рызыкі, як кажуць, няма. Ужо што з гэтым будзе наступны склад рабіць, гэта ўжо будзе выклік наступнаму складу, але я паўтаруся, вельмі спадзяюся, што тыя, хто зараз будуць ісці ў каардынацыйную раду, тыя спісы, тыя палітыкі, тыя структуры, партыі, там хто заўгодна, яны правядуць вельмі вось тую моцную працу кампаніі па камунікацыі са сваімі выбаршчыкамі і прыцягнуць больш людзей да ўдзелу. Гэта наша как бы агульная праца. Нельга казаць, што вось каардынацыйная рада, да, як там структура, яна павінна камунікаваць, і ўсе астатнія будуць на гэта глядзець. Не, гэта агульная кампанія павінна быць, шырокая кампанія, і ў першую чаргу ў гэтым зацікаўлены менавіта тыя спісы, якія ідуць на выбары, бо яны хочуць атрымаць больш галасоў, таму ім патрэбна дайсці да большай колькасці людзей. І гэта да іх выклік, да іх заклік прымаць удзел у гэтым. Ну, а што тычыцца самого факту, ну, паўтаруся, калі, я думаю, што выбары могуць не адбыцца толькі ў адным выпадку, калі там, напрыклад, сапраўды гэтую сістэму просто парушаць, да, ну там я не ведаю, там какімі-то атакамі, кібератакамі, там ці штосьці яшчэ, гэта ўжо тэхнічная рэч, я тут да Паўла Лібера хутчэй как бы звяртаюся, але з такога палітычнага, грамадскага і юрыдычнага пункту гледжання ніжэйшага парогу яўкі няма. Павел, да вас я праз пытанне вожыка патрыёта, але вот да тэмаў, якія хацеў таксама закрануць, можа коротко, не коротко, але тым не менш яны мусяць прагучаць. Вожык патрыёт пытаецца, ці абнаўляюцца пратаколы бяспекі новай Беларусі. Час ідзе, рэжым шукае шляхі ўплыву і ўмешальніцтва. Новая Беларусь, будуй сваё, гронка, пра якія я ўзгадываў. На якім яны этапе сёння, бо быў пэўны час, калі тая ж самая гронка не функционовала, назовем это так. Да, ну, наша команда, она здесь тоже очень сильно зависима от ресурса, и ресурс у нас ограничен, и поскольку проектов у нас много, то есть у нас есть свои проекты, мы поддерживаем чужие проекты, очень часто у нас их больше 20, поэтому не всегда нам хватает денег развивать все, и, например, гронку мы ставили на паузу, потому что у нас там ресурса на гронка не было, хотя это там один из любимейших наших проектов, проект по поддержке там малого предпринимательства, креативных людей, каких-то небольших интересных проектов и прочего-прочего. Вот сейчас мы себя чувствуем чуть лучше, поэтому, соответственно, в ближайшее время будет и обновление мобильного приложения свое, там будет много разных новых интересных функций. Мы восстановили гронку, у нас сейчас уже снова пошли сборы, то есть, кто не знает, гронка — это краудфандинговая платформа, она специально не политическая, она не заточена на помощь пострадавшим, она заточена именно на создание чего-то нового, то есть книги, диски, подкасты. И там небольшой средний чек обычно в районе там 3-4 тысяч, и там вот за тот год, который она проработала, собралось порядка 70 тысяч евро, которые помогли запуститься почти там 20 разным проектам. То есть на всех этих проектах мы постоянно обновляем все процедуры безопасности, соответственно, там все последние библиотеки, компоненты и прочее. Это естественная часть нашего процесса поддержки продуктов. И, соответственно, мы снова сейчас запускаем «Будуй свое». Это наш проект партиципативного бюджетирования, опять же, не политический, без поддержки доноров. То есть это очень миссионный проект, в рамках которого мы пытаемся донести людям, что они сами могут делать различные проекты, продукты и прочее. И вот как раз у нас недавно в декабре было голосование по прошлому сезону, где победила культурная платформа «Арт-Куратор». Плюс поддержку получит фестиваль Тутака, который будет в этом году, плюс будут образовательные видео по биологии на белорусском языке. Ну, то есть это такой проект, который уже 4-й раз запускается, и нам очень нравится вот эта история такого
постоянного успеха, когда через этот проект белорусское общество самостоятельно создает различные полезные проекты через публичную дискуссию, через обсуждение идей, через там свои бюджеты и прочее, прочее. Вот комбинация «Будуй свое» и «Гронки» — это такая очень хорошая финансовая экосистема, через которую белорусы могут делать свои проекты. И да, мы все это развиваем. Вот сейчас вернулась Гронка, будет обновление мобильного приложения, и в ближайшее время будет уже публичный анонс. У нас есть еще гражданско-политическая платформа, которая выйдет, она будет называться «Три слоны», и, собственно, туда будут приземляться различные гражданские политические организации для того, чтобы, опять же, была какая-то точка входа взаимодействия между организациями и людьми. То есть проектов много, продуктов много, и мы надеемся, что вот мы дальше будем находить ресурс для того, чтобы, соответственно, помогать белорусскому обществу без каких-то политических коннотаций. Это для нас очень важно, поэтому мы не входим ни в какие политические группы. То есть мы готовы помогать, но наша задача – растить гражданское общество через технологии. Вось так. Ну і, дарэчы, вот «Будуй сваё», наколькі яно сябе апраўдала? Я считаю, что оправдало, потому что вот, если взять «Будуй свое», то там в сумме было собрано, по-моему, порядка 170 тысяч евро. И появились достаточно хорошие проекты, которые существуют до сих пор. То есть это, например, библиотека в Литве, там, или креативное пространство в Литве, или, например, тот же самый белорусский летник был, как я уже сказал, вот будет культурная платформа, образовательное видео, портал по истории Беларуси. То есть это устойчивая история таких как бы ежегодных шагов, когда, как я уже сказал, белорусское общество сами делают какие-то полезные белорусские проекты. И то, что это продолжает происходить год за годом, показывает, что людям это нравится, показывает, что людям это интересно, и показывает, что в это вовлекается больше людей, потому что, соответственно, вся эта история, она продолжает развиваться и расширяться. Поэтому мы оцениваем этот опыт как положительный. Я говорю, нам иногда не хватает ресурсов тянуть это все, и тогда мы что-то приостанавливаем, потому что донатов все-таки на это не хватает, IT стоит дорого. Доноров у нас тоже не очень много, их там меньше 30% наших расходов могут закрывать доноры. Поэтому это такая история, как бы, когда мы можем, мы там помогаем. Дякую вялікі. Ну і на завяршэнне, Артём, да вас такое агульна, тут было шмат пытанняў кшталту таго, што наколькі ўсё ж такі каардынацыйная рада трэцяга склікання выканала пастаўленыя перад сабой планы, наколькі яна там спрацавала добра, недобра. Умоўна кажучы, ці будзе справаздача координацыйнай рады агулам там перад выбаршчыкамі, перад беларускім грамадствам? Дарога пытаецца, ці будуць у канцы канцоў зробленыя заробкі для дэпутатаў, бо гэта валанцёрства, а людзі за працу павінны атрымліваць грошы. Карацей кажучы, бліжэйшыя планы, справаздача, мэтазгоднасць, працягванне вось гэтага варушніка. Па-першае, зараз адбываюцца на агульных паседжаннях справаздачы камісій, бо менавіта камісіі гэта ключавыя органы у межах каардынацыйнай рады, якія займаюцца такой штодзённай працай, часам больш шырокай, але гэта тое, вось калі цікава, можете просто заходзіць на YouTube канал і паглядзець справаздачы гэтай камісіі. Яны таксама будуць апублікаваныя на тэлеграм-канале каардынацыйнай рады, і яны за паўгады, але агулам пад канец кадэнцыі, я думаю, агульнае паседжанне будзе прысвечана агульным вынікам працы гэтай кадэнцыі каардынацыйнай рады. Я думаю, падчас кампаніі кожны са спісаў будзе распавядаць, што ён зрабіў, ці у якой ступені удзельнічаў у гэтых выніках, якія дасягнула каардынацыйная рада. Таму ведаеце, вось зараз, калі мы запусцілі фактычна вось гэтую выбарчую кампанію, для мяне ўжо няма сумневаў, што гэты праект вельмі важны. Ён как бы 3 ключавыя функцыі выконвае. Первая функцыя, вось пра што шмат казаў у тым ліку Павел, гэта рэпрэзентатыўная функцыя на міжнародных пляцоўках. Я думаю, тут ужо нашы гледачы, якія шмат глядзяць, я шмат што пра гэта распавядаў, не толькі я думаю, зразумела, што чаму гэта важна. Але
потым яшчэ могу шмат про гэта расказаць. Другая функція гэта унутры наших дэмакратычных сілаў шляхам слуханняў, шляхам узгаднення прадстаўнікоў, аб'яднаны пераходны кабінет, публічных дыскусій па нейкіх важных пытаннях, шляхам прыняцця рэзалюцый, ну такія рэчы, якія ўплываюць на нашу унутраную экасістэму, палітычную сістэму менавіта ўнутры дэмакратычных сілаў. Гэта важнейшая функція. І трэцяя функцыя гэта вось тая зваротная сувязь ад беларусаў. Ці важна тое, чым мы займаемся, ці важна тое, што мы даносім, ці важна сама інстытуцыя каардынацыйнай рады. І вот вынікі выбараў яны нам гэта прадэманструюць. Калі больш людзей прыме ўдзел, значыцца важна. Калі менш, можа хтосьці там расчараваўся. Будзем глядзець, але вось гэтая зваротная сувязь шляхам выбараў гэта найлепшая рэч, якую можна прыдумаць, вось калі ты чымсьці займаешься. Калі людзі тебе прагаласавалі, яны выказалі давер, вось гэта важна. І вось гэта тры функцыі зараз ключавыя выконвае каардынацыйная рада. Ці ёсць іншыя структуры, якія такія функцыі выконваюць? Няма. Гэта унікальна. Гэта унікальная рэч. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, хоць пытанні яшчэ засталіся. Думаю, гэта как бы задзел на будучую яшчэ сустрэчу і з Арцёмам і з Паўлам, з якім мы, дарэчы, нешта даўнавата не сустракаліся. Трэба выпраўляць гэтую сітуацыю. У нас пауза як у функцыянаванні гронкі ўсё адно адбылася. Але вернемся, тым больш, што сапраўды Павел ізноўку вярнуўся да такой актыўнай дзейнасці і будзем абмяркоўваць. Таму, калі ласка, сачыце за дзейнасцю, за выбарчым марафонам, так бы мовіць, тым больш з часу засталося не шмат. У маі будуць адбывацца выбары, зараз складаюцца спісы. Я ўжо нават ведаю некаторыя спісы, цікавыя могуць быць варыянты. Ну і за тое, каб можна было прагаласаваць і зручна і бяспечна, адказны, як звычайна, Павел Лібер. Толькі што сёння ён сказаў, што можна будзе прагаласаваць не толькі па пашпарце беларускім дзейсным, а не толькі па пашпарце беларускім з скончаным тэрмінам дзеяння, але і па пашпарце Новай Беларусі. Як бы вы да яго не ставіліся, дарэчы, не закранулі гэтае пытанне стаўлення да пашпарта, думаю, мы іншым разам да яго звернемся. Тым не менш, дзякуй усім яшчэ раз. Арцём Брухан, спікер каардынацыйнай рады, ну і стваральнік платформы Беларусь ID для галасавання і шэрагу іншых вельмі цікавых і важных праектаў. IT-прадпрымальнік Павел Лібер былі з намі ў студыі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жывеш. Привет.